Змагаром себе лічыш? Прысягу прымаў пад бел-чырвона-белым сцягам. Ты быў свядомым ментом. Апранулі кайданкі. Чаму куля? Іменем Рэспублікі Беларусь. Што яны робяць з забітымі? Гэта вельмі неправільна. Адной кулі не хапае. Гэта бясконцы канвеер смерці. Гэты канал «Жыццё маліны». Сёння мы разважаем пра тое, чаму ў нашай краіне да гэтага часу ўжываецца сістэма смяротнага пакарання. Дапамагае нам у гэтым колішні міліцыянт, праваабаронца Андрэй Палуда. Падпісваемся на мой інстаграм, падпісваемся на наш канал і давайце глядзець гэтае інтэрв'ю. Ты, дарэчы, змагаром себе лічыш? Мне тады трэба зразумець, што ўкладаецца ў гэты сэнс. Што ты ўкладаеш у гэты сэнс? Што я ўкладаю ў гэты сэнс. Мы ведаем, што ў гэты сэнс укладае, напрыклад, дзяржпрапаганда. Да. Што ты ўкладаеш з гэтае слова? Я, натуральна, што я не ўкладаю тое, што ўкладае дзяржава ў гэта. Гэта натуральна. Калі мы кажам пра змагарства, мне падаецца, што з іх боку гэта падаецца ўсё ў негатыўнай канатацыі такой, і гэта нават у пэўнай ступені в абразлівай форме гэта гучыць. Гэта людзі, якія супрацьстаяць дзяржаве, я б нават сказаў так, не дзяржаве, а дзяржаўнаму ладу, палітычнаму ладу, які існуе ў нашай дзяржаве. Таму што казаць пра тое, што мы там, напрыклад, супрацьстаім дзяржаве, наверное, гэта неправільна. Проста вельмі часта праваабаронцаў, людзей, вот як я сябе лічу таксама праваабаронцам, людзей, праваабаронцаў дзяржава ўспрымае як людзей, якія супрацьстаяць дзяржавы. Хаця насамрэч гэта не так. В прынцыпе, мэта праваабаронцаў гэта паляпшэнне самой дзяржавы, каб дзяржава была для людзей, выстаўленне нейкіх сцяжкоў, за якія дзяржава не мусіць проста пераходзіць. Нейкія межы, за якія дзяржава не мусіць пераходзіць. Таму што дзяржава, яна, в прынцыпе, мусіць быць для народа, для людзей, а не для таго, а не народ для дзяржавы, в прынцыпе, па вялікаму рахунку. Таму наша мэта не супрацьстаяць дзяржавы, а зрабіць гэту дзяржаву лепшай для людзей. Таму казаць аб тым, што мы такія вот прям змагары. Ну і натуральна, што калі мы кажам пра праваабаронцаў, то у нас няма палітычных пэўных мэтаў. На жаль, у тым ліку можа быць альбо на шчасце, да? Але праваабаронцы гэта людзі, якія в прынцыпе ў пэўнай ступені, калі казаць такой пазіцыі, яны будуць у любой дзяржаве, у якой парушаюцца правы чалавека. А як правіла, у любой дзяржаве, нават у самай дэмакратычнай, ёсць пытанні, якія праваабаронцы могуць задаваць гэтай дзяржаве, звяртаць увагу і казаць, што давайце-ка мы тут таксама яшчэ трошку палепшым сітуацыю і вот на гэта звернем увагу. Вельмі проста, растлумач, для людзей, якія нічога пра гэта не ведалі да 2020 года, калі вясна стала пэўнай часткай нашага жыцця. Хто такой праваабаронца? Хто гэта такі? Што гэта за чалавек? Вельмі цікава прагучала наконт того, што вясна стала часткай дастаткова вялікай колькасці людзей, часткай жыцця дастаткова вялікай колькасці. Проста для мяне вясна гэта ўжо даўно частка жыцця. Вось, і вясне, дарэчы, ўжо 25 год, і пра гэта таксама можна узгадаць. Праваабаронца гэта чалавек, які у групе людзей альбо асабіста адстойвае правы і свабоды людзей. І гэта можа гучаць так, больш так па класіке, можа быць, каб больш зразумела гэта было, гэта в тым ліку чалавек, які вызнае прынцып універсальнасці. Тут варта разумець, што не заўсёды іншыя правы гэта правы чалавека. Умоўна кажучы, правы пакупніка гэта ўсё ж такі іншае, чым правы чалавека. Правы чалавека гэта адносіны, так бы мовіць, такія вертыкальныя адносіны паміж індывідуумам, чалавекам і дзяржавай, то бок вертыкальныя адносіны. Прынцып універсальнасці, ён важен у кантэксце таго, што не важна, дзе геаграфічна, Беларусь, Кот-д'Івуар, Нарвегія, Злучаныя Штаты Амерыкі ці дзесьці яшчэ, вызнаюцца правы чалавека, адстоўваюцца правы чалавека, і ёсць пэўны стандарт. Гэта па-першае. Ну і прынцып універсальнасці, ён яшчэ заключаецца ў тым, што нельга быць на трошку праваабаронцам. Што вот мы будзем абараняць, умоўна кажучы, людзей з інваліднасцю, як уразлівую групу, а вот людзей, які адносяць сябе да ЛГБТК+, супольнасці мы не будзем, таму што яны нам чымсьці там не падабаюцца или так далей. Такого не можа быць. Не можа быць умоўнай сегрэгацыі, дыскрымінацыі людзей па пэўным прызнакам, па прызнакам сексуальнай арыентацыі, колера скуры і так далей.
Якім статусам надзелены праваабаронца у любой краіне і дакладна ў нашай краіне? Ну, па вялікаму рахунку, калі мы кажам пра нашу краіну, у нас няма адмысловых месцаў, дзе навучаюць на праваабаронцу, то бок няма універсітэта праваабаронцаў. Хаця ў свеце, в прынцыпе, ёсць розныя праграмы, ёсць у тым ліку адукацыйныя установы, дзе можна павучыцца і навучыцца правам чалавека і ў пэўнай ступені быць актывістам у сферы правоў чалавека, праваабаронцам. Таксама вось, у Беларусі няма. Вельмі часта ўзнікае такое меркаванне, што праваабаронцам можа быць толькі юрыст. Хаця насамрэч гэта не так. Вельмі шмат дастаткова такіх сур'ёзных красамоўных момантаў, дзе можна падкрэслена зразумець, што людзі, якія не маюць юрыдычнай адукацыі, яны з'яўляюцца праваабаронцамі. Ну, можна назваць некалькі дастаткова вядомых людзей, той жа Андрэй Сахараў альбо Марк Навіцкі. Гэта людзі, якія займаліся фізікай, у тым ліку ядернай фізікай, але яны вядомыя ў тым ліку як праваабаронцы, да, дастаткова моцна. Ці Алесь Беляцкі, кіраўнік «Вясны», ён філолог па адукацыі, быў увогуле дырэктарам музея Максіма Богдановича, але ён вядомы не толькі ў Беларусі, але ва ўсім свеце праваабаронца. Хаця і ёсць прыклады, той жа Валентин Стефанович, мой калега, ён юрыст па адукацыі, ён праваабаронца. То бок, па вялікаму рахунку, в гэтым сэнсе нельга казаць аб тым, што ёсць вот адмыслова ў нашай краіне адукацыя, якая, можна сказаць, ну вот всё, я вывучыўся, я цяпер праваабаронца. Тут больш стыль паводзінаў, што ты робіш, дзеля чаго ты робіш і так далей. Мне падаецца, што неафіты накшталт мяне, мне падаецца, што ты нават абурыўся крыху, калі я сказаў, што вясна стала трэндавай у 2020-м. Але ж ты разумееш, чаму. Таму што кожныя выходныя мы глядзелі на спісы затрыманых і так далей. Але ж гэта арганізацыя, якой 25 гадоў. Так, уже больш. У гэтым годзе было 25. Вось, таму раней яна ўвогуле называлась «Весна 96» па году заснавання. Якраз такі вясна, і яна і з'явілась як у тым ліку рэакцыя. Рэакцыя на тое, што адбывалася ў Беларусі, калі былі адні з самых, у 96 годзе, калі былі адні з самых масавых затрыманняў, і калі проста людзі не маглі знайсці сваіх сваякоў. І тады адной з такіх, скажем так, ідэй было тое, каб спрабаваць знайсці гэтых людзей, проста складаць спісы, і потым як паспрабаваць якім-то чынам дапамагаць. Вось. І гэта ўсё было на базе музея Максіма Богдановича ў Менску, дзе Алесь Беляцкі быў дырэктарам музея. І так сталася, што пасля гэта з'явілась адразу гарадская, потым рэспубліканская арганізацыя «Вясна». Вось, праваабарончы цэнтр «Вясна 96» называлась. Гэта вот такая каротенькая гісторыя. Вясна, яна даўно і як рэакцыя на патрэбы грамадства, па вялікаму рахунку. І вельмі, з аднаго боку, вельмі класна, што яна даўно, потому што гэта паказвае паслядоўнасць дзейнасці. З іншага боку, шкада, што вясна, яна вот да сих пор яна патрэбна, і патрэба гэта не змяншаецца, на жаль. Ты можаш мне растлумачыць пра праект «Вясны» пасля жніўня 2020 года? Мне падаецца, вы записывалі нейкія відэа са сведкамі катаванняў. Што гэта быў за праект і навошта вы яго рабілі? «Вясна» далучылася да гэтай ідэі. Ёсць разуменне таго, што ёсць патрэба ў фіксаванні парушэння правоў чалавека. І вельмі шмат людзей звярталася ў «Вясну». І натуральна, што «Вясна» спрабавала і спрабавала, ў першую чаргу, калі быў асабліва такі сур'ёзны наплыў, фіксаваць гэтыя парушэнні для таго, каб магла быць міжнародная рэакцыя на тым ліку на тое, што адбывалася ў Беларусі. Бо рэакцыі ўнутры краіны, на жаль, няма. Я так разумею, што вы ўсё гэта рабілі ў атмасферы топ-сікрэт, то есть нейкія там арендаваныя кватэры і спробы зрабіць відэа. Ну, натуральна, што тыя офісы, якія былі ў «Вясны», гэта звычайныя кватэры, па вялікаму рахунку, яны былі агульнавядомыя
натуральна. Вось пэўны час прям на офісах людзі прыходзілі і гэта рабілася. Вось прайшоў пэўны час, натуральна, што мэтах бяспекі было складана гэта рабіць на офісах. Ну і опять же, улічваючы, што гэта кватэры, калі там шмат людзей адбываецца, шмат тэлефанаванняў, весна была яшчэ такім інфармацыйным поінтам, бо быў, калі ты памятаеш, быў адлучаны інтэрнэт. Вось, але тэлефон звычайны, гарадскі, якім рэдка хто зараз у сучасным свеце карыстаецца, ён працаваў. І гэта была сапраўды такая вельмі сур'ёзная магчымасць для людзей, каб патэлефоніць і даведацца хаця бы дзе шукаць. Таму што шмат людзей звозілі кого-то ў лікарню, кого-то ў ваенны госпіталь таксама пасля раненняў, каго-то проста затрымлівалі параусам. Ну, людзі ў неведзенні былі, і для іх было вельмі цяжка проста быць у гэтай сітуацыі, не ведаючы, што з іхнымі сваякамі, тым больш, што ўжо шлі чуткі, было разуменне, што выкарыстоўваліся светашумавыя выбухоўныя прылады, выкарыстоўвалася дастаткова жорстка сілы і так далей. Людзі перажывалі, чуткі розныя ішлі. І, дарэчы, гэта не першы такі выпадак, калі ў весну звяртаюцца як за інфармацыяй. Я памятаю, нават былі выпадкі, калі, ну вот гэта дакладна ведаю, у 10-м годзе пасля плошчы і так далей, калі проста людзі тэлефонілі, казалі, типа, вот дзе нам шукаць і так далей. Мы кажам, это, ну вот звярніцесь туды, потому что это было на тэрыторыі умоўна там цэнтральнага РУС, то магчыма там мы туды званілі, нам сказалі званіце ў весну. То бок это выглядала так, што званіце ў весну, то бок нават супрацоўнікі міліцыі, яны казалі, што званіце ў весну, шукайце спісы на весне. Я ведаю, што таксама ў гэты раз таксама распаўсюджвалася інфармацыя такім чынам, што шукайце спісы на весне, але інтэрнэт не працаваў, было. А што, можаш апісаць нейкую там атмасферу ў вясне падчас шэсцяў і падчас свар? Вот звычайная нядзеля ў мінулым годзе, як гэта было? Што ўяўляў сабе офіс? Вельмі часта было так, што на офісе не было шмат людзей у гэты, таму што маршыравалі. Таму што самі маршыравалі. Насамрэч, таму што выконвалі сваю прабарончую якраз такі дзейнасць. Мы назіралі у тым ліку за тым, як рэалізоўваецца гэта права у большай ступені. То бок у нас стаяла задача паглядзець, зафіксаваць, як вядуць сябе напрыклад, пратэстоўцы, ну, альбо людзі, якія выйшлі на марш, можна сказаць, не пратэстоўцы, людзі, якія выйшлі на марш, і таксама на рэакцыю дзяржавы на гэты марш. Калі марш праходзіць мірнае, гэта мірнае шэсце, і калі неадэкватная рэакцыя дзяржавы, натуральна, гэта такое, альбо усе гэтыя моманты мы фіксавалі. Самае жудаснае, што ты бачыў падчас мірных шэсцяў? Ну, наверное, я ў большай ступені гэта бачу, як і большасць людзей праз Telegram альбо праз нейкія іншыя інфармацыйныя каналы. Гэта выкарыстанне зброі. Гэта жудасна. У тым ліку і летальнай нейкай зброі, тому што мы разумеем, што ёсць нейкія спецсродкі, але калі пачынаеш праглядаць нейкія рэчы, калі страляюць у чалавека, які стаіць безаружны і які пасля гэтага падае, і ты разумееш, што абрываецца жыццё, хутчэй за ўсё, гэта, як потом і аказалася, абрываецца жыццё чалавека. Гэта жудасна. І гэта, мне падаецца, што гэта незваротна. Самае галоўнае, што гэта незваротна. І гэта бессэнсоўна, і гэта неправільна, і так быць не павінна. Мне падаецца, што вот гэты фотаздымак, там, дзе маладыя людзі знялі тапачкі і стаят на лаўкі і машуць сцяжкамі, там, мне падаецца, ён дастаткова сур'ёзна адлюстроўвае тое, якімі былі пратэсты ў мінулым годзе. Гэта былі сапраўды мірныя пратэсты. Так, людзі былі не згодныя. Ніхто ж там не захватывал адміністрацыйнае зданне, ніхто там не спрабаваў там учыніць нейкія пагромы там такія, што там пэўнай ступені. Як так атрымалася, што ў тваім жыцці з'явілася міліцыя? Так атрымалася, ну,
Гэта ўжо даўні і далёкі 93 год, калі я паступіў навучацца ў адмысловае спецыялізаванае. Гэта была акадэмія. Так, ну там гэта быў адразу філіал і потым акадэмія. Зараз гэта называецца інстытут міліцыі. Вось. Да, я сканчыў акадэмію міліцэйскую. Як так атрымалася? Ну, мне падаецца, што варта памятаць пра кантэкст. 93 год. Год, калі сітуацыя ў краіне яна дастаткова такая цікавая і розная. У пэўнай ступені нейкія гэтыя ліхія 90-е, яны, конечно, ўсё яшчэ там... А з іншага боку, тое, што на мяне таксама паплывала, в прынцыпе, у жыцці, на дальнейшае маё жыццё, гэта тая свабода, якая вітала ў паветры, насправды была. Вось, ты выходзіш там на вуліцу, можа, вдохнуў, і вот, і гэту свабоду таксама, гэта адчуванне было. А на тое, каб стаць міліцыянтам, гэта, я думаю, што адзін з такіх, мне падаецца, фактараў быў тым ліку, гэта разуменне таго, што гэта магчымасць, нейкі інструмент тварыць справядлівасць. Вось. Наколькі гэта можа асазнаваць чалавек, якому 17 год. Вось. Я атрымліваюсь так, што я павучыўся, я... З медалём школьным нават, ну, да? так атрымалось, да. Ну, чаму не? Дарэчы, дастаткова складана паступаць на той час было, да, у такія установы навучальныя. І скончыўшы, атрымаўшы пагоны афіцэра, я патрапіў адразу працаваць в аддзел па барацьбе з эканамічнай злачыннасцю, і дастаткова доўгі час менавіта там, у гэтым накірунку мая дзейнасць была. Я працаваў. Але, і, дарэчы, прысягу прымаў пад бел-чырвона-белым сцягам. То бок гэта ўсё было, вот, кажучы пра кантэкст, гэта ўсё было такім дастаткова цікавым кантэксце, але з часам прыходзіла разуменне, што ўсё вельмі моцна мяняецца. І пачынае міліцыя ўспрымаць нейкія... Міліцыя пачынае выконваць нейкія свае функцыі такого нейкага умоўна. Ну, я агулам зараз кажу, такого палітычнага сыска, можна так сказаць, ўсё ж такі. Я ўвесь час падтрымліваў адносіны з людзьмі, якіх дзяржава называе змагарамі. У нас тады мне казалі аб тым, што ты падтрымліваеш там адносіны там, з БНФаўцамі. Вось, і гэтак далей. Але ў першую чаргу гэта былі стасункі, звязаныя з тым, што мы разам арганізоўвалі, напрыклад, і святкавалі купалле, багач, напрыклад. Слухалі палац на касетах, і это таксама было так дастаткова цікава. Не толькі рок, бачыш, яшчэ. То бок ты быў свядомым ментом, так? Я быў, да, свядомым, у пэўнай ступені так, свядомым ментом, можна нават так сказаць. Вось, і нельга сказаць, што мне гэта было дастаткова проста, таму што ў любым выпадку, калі ты атрымаў адукацыю спецыялізаваную, а ў нас ввогуле, в прынцыпе, калі нават ты БДУ закончыў юрыдычную спецыялізацыю, у цябе з такім абвінавачаным ухілам гэта адбываецца, да, калі цябе вучаць. А калі ты тым больш спецыялізаваную нейкую атрымаў адукацыю, натуральна, што у цябе выбудоўваюцца нейкі такі светапогляд. Ну, я нават не пасаромлю сказаць аб тым, што, мабыць, пэўны час я быў тым чалавекам, які, в прынцыпе, не звяртаў, можа, больш ступені увагу на пытанне смяротнага пакарання, наяўнасць смяротнага пакарання. Лічылась гэта як само сабой разумеючыся. То ты быў сістэмным чалавекам? Я быў нейкім вінцікам у пэўнай ступені гэтай сістэмы, натуральна, але з часам мяне адбывалася разуменне таго, што тут нешта не тое. Ты можаш назваць поінты? Я так разумею, ты служыў 1993, гэта ты першы курс акадэміі? Ну, умоўна кажучы, з 93 я пачаў навучанне, а сышоў з міліцыі ў 2004. Таксама дастаткова. То бок 11 гадоў у сістэме? Ну, трошку больш, там, чым 11, ну, 11, можна сказаць. Якія поінты рухалі цябе да рашэння з сістэмы? Першымі поінтамі гэта было такое разуменне таго, што у дзяржаве пачынае адбывацца нешта не так. Напрыклад, змена сімваляў для мяне гэта была вельмі такой рэчу, якая на мяне дастаткова сур'ёзна паўплывала. Я вот узгадаў пра купалле, і так атрымалася, што
пасля таго вот, аднаго з такіх мерапрыемстваў купалі, дзе мы збірались там сем'ямі там, і так далей. Меня выклікаў начальнік, і ён мне сказаў аб тым, што слухай, а што ты там пад бел-чырвоным белым сцягам вытанцоўваеш, типа ў таком сэнсе. І гэта ўжо, ну, натуральна, это былі зменены там сімвалы і так далей. Я яму просто адказаў, што я прысягу прымаў пад гэтым сцягам. А пад іншым не. Навошта вы мне зараз гэта тыкаць? І, дарэчы, яму не было што асабліва сказаць. Як ты, можа быць, ён не чакаў такой дерзасці. Альбо, можа быць, я не ведаю чаму, але гэта сапраўды неяк паўплывала. Будучы супрацоўнікам міліцыі, я падтрымліваў адносіны з людзьмі, якія былі ў руху моладзевым, які называўся «Зубр». Вось, і былі такія моманты, калі мяне затрымлівалі разам з гэтымі людзьмі. Вось, я яшчэ быў у міліцыі, мяне адразу выклікалі на такую прафілактычную гутарку. Увесь час мяне дёргалі, казалі аб тым, што слухай, давай-ка ты завязвай з гэтым, умоўна кажучы, так прысавалі дастаткова сур'ёзна. Вось, але калі я прыняў рашэнне, дарэчы, сысці, напісаў рапарт аб сыходзе, мяне доўга не адпускалі. Наадварот, пачыналі неяк там, а навошта ты сыходзіш і так далей. Мне падаецца, званне якое це было? Капітан мусіў маёра атрымліваць. Але калі я ўжо напісаў, ну, калі я ўжо прыняў рашэнне, для мяне это не мела ніякае значення, в прынцыпе. Тут пытанне ў тым, што они адпускалі, мне падаецца, для того, чтобы, можа быць, трошку больш кантраляваць там і так далей. Вось. Але я сышоў і далучыўся так ужо да руху «Зубр». Як так атрымалася? Як ты прымаў гэтае рашэнне, што ты сыходзіш з міліцыі? Ну, насамрэч, это было... Я не магу сказаць, што это было простае рашэнне. Я шмат пра гэта думаў, але я разумеў, што, умоўна кажучы, па двум сцежкам адначасова ісці ўжо немагчыма. І я разумеў, што я чым далей, тым усё складаней. То бок, зноў жа, мы не кажам пра тое, што вот падзеі, якія адбываліся ў жніўні, што не адбываліся толькі ў жніўні, всё яно шло, ну, скажем так, по такой нарастающей измены. 1996-го? Да. Я думаю, што прыкладна вот з гэтага часу ўсё пачынаецца дастаткова актыўна змяняцца. Вось так ці інакш, але сама сістэма, яна пачынае выбудоўвацца і падбудоўваць пад сябе элементы гэтай сістэмы. Ну і калі мы кажам пра сістэму Міністэрства ўнутраных спраў, гэта таксама частка, натуральна, гэта частка ўсей этой агульнай сістэмы. Вось. І натуральна, што яшчэ ў тыя часы тады падавала, што ўжо проста, да, нешта так моцна ўсё змяніла, што это нейкі такі. Вось. Але калі параўноўваць зараз, то, конечно, это ўвогуле іншая. Слухай, а ты мне растлумачыш, калі ласка, як так атрымалася, што ёсць две сцежкі? Ці то ты падтрымліваеш там нацыянальны рух, ці то ты падтрымліваеш сістэму? Гэта з 96-го ўсё пачалося? Я думаю, што мне дакладна сказаць, у які вот канкрэтна момант я гэта, ну, скажем так, пачаў адчуваць, але складана вот такое-то число там у столькі-то гадзін, да? Але гэта, мабыць... Ты ж разумееш, да чаго гэта прывяло? Што зараз уявіць беларускамоўнага міліцыянта нават, гэта нейкі аксюмарон. Ну чаму? Ёсць нейкія міліцыянты, якія беларускамоўныя, як прозвішча, я забыў гэта чалавек, які пасля стаў ці за мінулым годзе дэпутатам. Кажу же пра тое, што дэпутатам сістэмы, зноў жа, але што ён там беларускамоўны, адкуль ён там са слуцкі казаў, што у цябе было дзве. Ну, потому што я думаю, што у той момант, калі я яшчэ быў в органах і калі вот, ну, вот, все ж змянялось паступова, да, і калі вот герб і сцяг быў, я ж кажу, прысягу пад бел-чырвоным-белым сцягам, да, прымаў. Это ж не казалось, форма нават іншая была форма такая зелёная, з пагонямі на плячы. Мне падаецца, на амерыканскую была неяк. Ну, я думаю, што да, але многа хто казаў пра тое, што яна выглядае больш, умоўна кажучы, дэмакратычна, нават па колеру, потому што не было адсылкі да савецкай формы, там цёмна-сіняга, гэта колера, скла. Вось. І элементы былі іншыя. Можа быць, да, па пэўнай ступені гэта была нейкая калька з таго, магчыма. Вось. Але з іншага боку, гэта абсалютна была новая, скажем так, візуалізацыя. І натуральна, што гэта таксама ўплывала на самі органы. Але потым все пачало паціху змяняцца. Я ж кажу, што адбыўся нейкі, я не ведаю, як сказаць, у які момант, але адбыўся пераломны гэты момант, калі прыйшло асазнаванне, што далей заставацца ў гэтай сістэме, гэта ў пэўнай ступені, мабыць, здраджваць сабе.
І таму я тым больш што былі людзі, з якімі я раздзяляў нейкія агульныя каштоўнасці. Я сышоў і пачаў займацца гэтым рухам, рух Зубар. І в 2006 годзе я падаў заявку варшаўскі фонд, Хельсінскі фонд па правах чалавека. Яны ладзілі такі курс, адмыслова навучалі людзей, ён такі доўгатэрміновы па часе, навучалі людзей разумець правы чалавека, вывучалі механізмы абароны правоў чалавека, як можна адстойваць правы чалавека і гэтак далей. І мяне ўзялі. Я адвучыўся, і пасля гэтага я быў ужо ў беларускім хельсінскім камітэце, а пасля гэтага я далучыўся да вясны, і мы пачалі ўжо рабіць школы па правах чалавека, сеяць светлае. Хлопцы і дзяўчаты, мы вельмі намагаемся атрымаць срэбраную кнопку YouTube. Для гэтага нам патрэбна 100 000 падпісантаў. Я лічу, што гэта мэта, якую мы можам з вашай дапамогай дасягнуць. Таму падпісвайцесь, мы будзем вельмі удзячныя. Вельмі дзіўна, але Беларусь адзіная краіна ў Еўропе, у якой працягвае дзейнічаць смяротнае пакаранне. Гэта шакуе. Так, гэта шакуе. Але ж ты з гэтым жывеш, гэта твоя асноўная праблема. Я з гэтым жыву, я гэтай праблемай займаюся дастаткова даўно ўжо. Зноў жа, на жаль, вельмі хацелася бы, каб гэта праблема як мага хутчэй была вырашана, але яна не вырашана пакуль што. І так, сапраўды, я з гэтым жыву, у тым ліку як каардынатар кампаніі супрацьсмяротнага пакарання ў Беларусі. А хто яшчэ апроч нас? Што у нас за кампанія? Насамрэч, кампанія дастаткова такая стракатая, я бы назваў бы так. Вельмі часта ў гэтым кантэксце ўзгадваюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта краіна, якая таксама мае смяротнае пакаранне. Гэта Кітай, гэта Іран, гэта Саудаўская Аравія, і шэраг іншых краін, якія на практыкі прыводзяць у выкананне смяротнае. Паўночная Карэя, наверное, таксама будзе цікава пачуць пра гэту краіну. А як даволі развітае грамадства ў ЗША тлумачыць смяротнае пакаранне, тое, што яно ёсць у іх? Дастаткова цікава разважаць у кантэксце. Я зараз буду гаварыць пра смяротнае пакаранне ў тым ліку ў Злучаных Штатах Амерыкі, але не буду тут казаць, што ў Злучаных Штатах там лепшая сітуацыя з смяротным пакараннем ці горшая. Дарэчы, в рэгіёне ОБСЕ Беларусь і ЗША з'яўляюцца гэта две краіны, дзе ёсць такі від пакарання як смяротнае. І ЗША я ў тым ліку дастаткова актыўна, як чалавек, які прыналежыць тым ліку і да руху, міжнароднага руху абаліцыяністаў, людзей, якія выступаюць супраць смяротнага пакарання, дастаткова актыўна абмяркоўваю і крытыкую смяротнае пакаранне ў Злучаных Штатах Амерыкі. Так, кажуць, вельмі часта прыводзяць прыклад, што, слухайце, Злучаныя Штаты Амерыкі гэта дэмакратычная краіна, а ў ёй там ёсць смяротнае пакаранне. Да, гэта ганебна, тое, што там ёсць смяротнае пакаранне. Натуральна, што пакрыху смяротнае пакаранне ў Злучаных Штатах Амерыкі яно змяншаецца. У сакавіку гэтага года Вірджынія, па-моему, была апошнім штатам, які адмяніў смяротнае пакаранне. На сённяшні дзень, здаецца, 28 штатаў маюць смяротнае пакаранне, то бок мінус 51 гэта колькасць штатаў, якія не маюць смяротнае пакаранне. І, дарэчы, вельмі цікавая сітуацыя, калі паглядзець на мапу Злучаных Штатаў Амерыкі па штатам, дзе ёсць смяротнае пакаранне і дзе няма. Асноўныя штаты, якія адмянілі смяротнае пакаранне, яны на поўначы знаходзяцца краіны. Я не ведаю, з чым гэта звязана, але рух абаліцыянізму, адмены рабства, ён таксама як-то з поўначы ішоў. І, напрыклад, зараз ні для каго не выклікае в прынцыпе пытання тое, што рабства гэта ганебна, што рабства не павінна быць у сучасным свеце. Але калі казаць пра смяротнае пакаранне, пэўная частка людзей дапускаюць тое, што смяротнае пакаранне патрэбна. Як наяўнасць смяротнага пакарання характарызуе нашу дзяржаву? Я думаю, што калі мы разважаем в кантэксце смяротнага пакарання ў Беларусі, я думаю, што это адзін з элементаў таго, як характарызуе нашу дзяржаву, то, што характарызуе нашу дзяржаву. І наяўнасць смяротнага пакарання гэта той элемент, які характарызуе толькі з негатыўнага пункту погляду. Мы геаграфічна з вамі знаходзімся в Еўропе. І, в прынцыпе,
в пэўнай ступені, можна сказаць, у цэнтры Еўропы, калі так вот паглядзець на больш шырока на мапу. Вось. І тут вельмі цікава, вот, калі браць дэвайс, вот, так разважаць і трошку так аглядзець, то вот Еўропа, Беларусь здесь там у цэнтры, Менск таксама знаходзіцца ў цэнтры Беларусі, прыкладна так. Валадарачка. Да. І Валадарачка ў цэнтры Менску таксама знаходзіцца. Месца, дзе прыводзіць выкананне смяротнай прысуды. І хутчэй за ўсё, зусім недавно былі прывезены смяротныя прысуды ў Беларусі зноў. Пакуль што мы не можам казаць пра гэта на 100%, бо існуе вельмі сур'ёзная завеса сакрэтнасці. Па пытанню смяротнага пакарання цела не выдаецца, і месца пахавання не ўказваецца. І сваякі не ведаюць, і пакуль што сваякі не атрымлівалі нейкую інфармацыю ў выглядзе афіцыйных нейкіх дакументаў, але падобна на тое, улічваючы, што пэўная перапіска з сваякамі абрываецца, тое, што адвакат там ці сваякі прыходзілі в СІЗА, каб прыйсці, зрабіць перадачу, альбо для таго, каб сустрэцца, ім кажуць, што яго няма. Яго тут няма, он выбыл. І это такой абарот, які вельмі часта выкарыстоўваецца, ён яшчэ з савецкіх часоў. Убыл па прыгавору, выбыл. Гэта тое, што наўпрост не кажацца, што чалавек расстраляны, але... А пра каго ты кажаш? Я зараз гавару пра Скрундзіка. Віктар Скрундзік такі ёсць. Ёсць. Яшчэ пакуль што мы лічым, што ён ёсць. Чалавек, які, дарэчы, у мінулым годзе яму быў адменены смяротны прысуд Верхоўным судом. Але у студзені быў перагляд ягонай справы, яму наноў смяротны прысуд прысудзілі. І выглядае так, што апошні раз он са сваякамі перапісваўся ў жніўні, выглядае так, што маглі ўжо прывесці выкананне смяротны прысуд. Ну і Віктар Павлаў. Таксама гэта адзін з тых, хто быў прыгавораны да смяротнага пакарання, дастаткова доўга утрымліваўся. І вот ягоная сестра спрабавала патрапіць на сустрэчу з ім. Я ведаю, што адвакат спрабавала, прынамсі сестра пра гэта распавядала, спрабавала патрапіць на з ім на сустрэчу, і сказалі, што яго тут няма. Чаму смяротнае пакаранне гэта вар'яцтва? Гэта вар'яцтва, таму што гэта антыгуманны від пакарання. Гэта тое, што мы забіваем, мы, грамадства, дзяржава ад імя нас, ад імя грамадзян краіны забірае жыццё іншага чалавека. А яны ж нават так кажуць, да, перад тым, як стрэліць? Іменем Рэспублікі Беларусь. Так. Чаму нашай дзяржаве выгадна смяротнае пакаранне? Гэта, дарэчы, таксама твой тэзіс. Я больше гэта разглядаў бы ў кантэксце таго, чаму у нас ёсць смяротнае пакаранне. Ну, па-першае, гэта савецкая спадчына, якая нам засталася не толькі ў выглядзе помнікаў Леніну, назоў плошча Леніна, і іншымі там савецкімі дзеячамі, лініямі Сталіна, і тут можна пералічваць вельмі шмат. У нас не адмяняла смяротнае пакаранне, яно як было за савецкім часам, так і засталось. Тым ліку, вот гэта ўсё працэдура выканання, як яна была за савецкім часам, яна так і засталася. То бок яна НКВДшная да гэтага часу? Я лічу, што так. Потому что, ну, ведаеце, нават тое, што цела не выдаецца, тое, што сваякам, тое, што не пішацца прычына смерці, гэта ж ўсё з тых часоў. Чаму? Потому што ў тыя часы, у часы умоўна Курапат, калі мы зараз скажам з вами пра Курапаты ў шырокім сэнсе гэта слова, бо у нас ёсць і Хайсы пад Віцебскам, у нас ёсць Падворш, ну, вельмі шмат такіх мест, дзе у нас былі вот гэтыя расстрэлы. Там наўпрост была такая сістэма, дзе ні в якім разе наўпрост людзям не гаварылі пра тое, што яго расстралялі. Просто давалі кавалак паперкі, дзе было напісана, што 10 год без права перапіскі. І людзі спадзявались, дарэчы, што іхны сваяк жывы. Ёсць такія выпадкі, дзе людзі прыносілі ежу, цыгареты і гэтак далей дастаткова доўгі час. Пры гэтым яны не даходзілі, тому што гэта чалавека не было. Я нават памятаю, у нас была такая сітуацыя ў сучаснай Беларусі, дзе былі перадачу для аднаго засуджанага да смяротнага пакарання, яго прозвішча Хмелеўскі была. І пасля гэтага ад сястры, а пасля гэтага прыйшла паперка, што ён расстраляны. Ну, то бок чалавек хутчэй за ўсё ўжо не быў. Яна яшчэ нейкія там сродкі пералічвала і гэтак далей. Вось, ну, то бок вот гэта паралель, яна напрошваецца сама сабой, яна ёсць, яна існуе.
І мне падаецца, што наяўнасць смяротнага пакарання і колькасць людзей, якія падтрымліваюць смяротнае пакаранне, у тым ліку гэта з-за таго, што ў нас няма пераасэнсавання. Рэпрэсій сталінскіх таксама. У тым ліку. Вот гэтага гістарычнага пераасэнсавання рэпрэсій, курапатаў. І мне падаецца, што гэта тое, што дастаткова, праз што мы павінны прайсці абавязкова. Мабыць, ты ведаеш, а што яны робяць з забітымі? Калі сваякі не атрымліваюць цел, не ведаюць, дзе яны пахаваны, што з імі робіцца? Зноў жа, дакладнай на 100% інфармацыі няма, але наколькі я ведаю, іх хаваюць, закопваюць у глебу, у зямлю, на адмысловым спецучасткі, як гэта называецца. Вось, таксама ўзнікала пытанне, не адзін раз мне пыталіся, можа быць, іх там спальваюць, умоўна кажучы, нейкім там крэмацыяй займаюцца і гэтак далей. Але мне адказалі, што не, таму што ў любы момант гэты спецучастак ён адмічаецца, і калі будзе патрэба, то могуць зрабіць эксгумацыю. То бок, і мне сказалі так, што сістэма мусіць кантраляваць сама сябе. То бок, што гэты чалавек сапраўды расстрэляны, што ён там пахаваны і гэтак далей. Ну, гэта, конечно... Наяўнасць смяротнага пакарання істотна павышае ўзровень агрэсіі ў грамадстве. Якім чынам? Калі дзяржава мае права забіваць, то які кошт гэтага чалавечага жыцця тады у гэтай краіне, у гэтым грамадстве? Неважна, гэта робіцца па закону альбо не па закону, гэта забойства. В першую чаргу, гэта забойства. І пра гэта варта памятаць. І натуральна, што гэта ўплывае. Гэта, ведаеце, як пропісы мы пісалі в школе, і у нас былі нейкія палі, мы разумелі, што за нейкія палі мы не мусім там выходзіць. Ну, я так вельмі умоўна кажу, але гэта сапраўды так, да? А вот тут мы бачым, што вот палей гэтых не існуе. Ну і, в прынцыпе, сама, калі мы кажам пра правядзенне выканання смяротнага прысуда, ну, напрыклад, калі чалавек здзейсніў там злачынства, а мы пра гэта таксама даведваемся, ну, вот, пэўнай ступені постфактум, як правіла, гэта адбываецца. А вот забойства ад імя дзяржавы ў выглядзе смяротнага прысуда гэта адбываецца в таком рэжыме онлайн. То бок, вот, чалавек здзейсніў, яму гразіць смертная казнь, пасля гэта яму смяротнае пакаранне аддалі, потым ён звярнуўся там к касацыйным апеляцыйным зараз уже парадку, звярнуўся, яму сказалі, што не, а ён сядзіць і чакае выканання гэта прысуда, потым ідуць разважанні, расстралялі, не расстралялі, потым гэта вельмі расцягнута ў часе, і гэта весь час гэта все время гучыць. Но самае галоўнае гэта гучыць, это ўплывае інфармацыйна і эмацыйна на само грамадства, але з іншага боку ніхто ж не працуе з гэтым грамадствам і не спрабуе разабрацца, чаму гэта адбываецца, чаму вот гэты чалавек здзейсніў гэта злачынства. Тэхнічна, як у Беларусі ажыццяўляецца смяротнае пакаранне? Гэта раніца, як у амерыканскіх фільмах паказваюць, ці гэта можа быць любы час? Насамрэч, сказаць на 100% складана, бо крыніц інфармацыі не так шмат, але я ведаю, што гэта адбываецца ноччу, ведаю са слоў таго ж Алкаева. Ён, прынамсі, казаў, што гэта адбываецца ноччу. Таксама ёсць іншыя крыніцы інфармацыі. Адзін раз падчас судовага пацежання, дзе быў апеляцыйны перагляд рашэння суда аб смяротным пакаранні, адзін з прыгавораных да смяротнага пакарання не вытрымаў, ён пачаў крычаць у камеры і казаў аб тым, што ноччу, ну, я так разумею, перад судом ягонага сукамерніка вывелі, і ён больш не вярнуўся, а пасля гэта яму прыказалі, каб ён сабраў рэч і аддаў ужо людзям, якія і больш не бачыў яго гэтага чалавека. То бок гэта часцей за ўсё ноччу? Хутчэй за ўсё гэта ноччу. Алкаеў тлумачыў гэта тым, што каб іншыя людзі не чулі тое, што адбываецца. Не ўплывала на астатніх у пэўнай ступені, таму што і так іхная псіхіка разгойдана дастаткова моцна. А гэта астатнія, гэта ўсе тыя, хто ў расстрэльным калідоры? Ці ўвогуле гэта сядзельцы? Ну, я думаю, наколькі мы ведаем, наколькі мы валодаем інфармацыяй, людзі, якія яны знаходзяцца в спецчастцы Новаладарска, там не так шмат гэтых камер. Вось, яна знаходзіцца трошку ў іншым месцы.
Вось. Я думаю, што ў першую чаргу тут размова ідзе пра іншых прыгавораных да смяротнага пакарання, потому што людзі, якія прыгавораны да смяротнага пакарання, яны ўвесь час знаходзяцца на чеку, бо гэта ты ўвесь час чакаеш, што за табой прыйдуць. Яны не ведаюць, калі будуць расстрэльны. Гэта элемент гвалту нейкага? Гэта адназначна элемент бесчалавечага абыходжання і катаванняў нават у пэўнай ступені да гэтых людзей, ну і да сваякоў, да іхных таксама, ну і да гэтых людзей таксама. Вось, потому што яны нават па крокам спрабуюць вылічыць, это за імі прыйшлі ці яшчэ не прыйшоў час. Напрыклад, адна з дачок прыгаворана да смяротнага пакарання распавядала, што яна не напісала ў лісце, калі яна прыйдзе, ну так звычайна там нейкую дату там вызначалі гэтак далей, яна прыйшла на спатканне не без вызначанай даты, і калі прывялі яе на бацьку на гэту сустрэчу, то ў іх адразу не атрымалось нават пагаварыць, бо ён нават не мог сфокусировать погляд, ён не ведаў, куды яго вядуць, прыводзіць шмат людзей, рукі за спіной і валакуць, і ён, моўна кажучы, как будто летит па падлозе па гэтай, і весь час там крики адбываюцца, типа, чтобы там баландзёры, там ніхто не патрапіўся, там типа ведут, ну, вот так яны распавядалі. То бок, і вот его прывялі, ён просто не мог до конца зразумець, куды яго прывялі. Вот, но потым успакоіўся, зразумеў. Таму это вот прыкладна характарызуе той псіхалагічны стан, у якім яны знаходзяцца. То бок, калі чалавек прыходзіць у камеру, ён не кажа, з якой мэтай ён зайшоў да гэтага сядзельца. Яго могуць праз калідор правесці ці то на спатканне, ці то на расстрэл. Да, гэта так. Што з сабе уяўляе расстрэльная камера? Якой ёсць расстрэльная камера, зноў жа, мы пакуль што не ведаем. Ну, ты размаўляў з алкаем. Але, ну, напрыклад, я думаю, што гэта чымсьці падобна на тое, што можна паглядзець у музеі ў Вільні. Ёсць музей у Вільні ахвяр геноциду літоўскага народу, по-моему, так ён называецца. І там ёсць якраз такі месца расстрэлу. Дарэчы, на сцяне ёсць сляды ад куляў. Я ведаю, што там ёсць адмысловы шчыт, там як куляўлавіцель, што ёсць нейкае такое месца, наколькі я разумею. Ну вот прынамсі ў тым ёсць, калі можна паглядзець, параўнаць па савецкім такім стандартам, месца крывастоку, у тым ліку, куды сыходзіць кроў, куды, мабыць, смываюць і гэтак далей, што гэта невялікі пакой. І Алкаеў распавядаў, што чалавека прыводзяць, ставяць, ну, яму аб'яўляюць аб тым, што калі ён звяртаўся за памілаваннем, што яму памілаванне адмоўлена, што зараз будзе прыведзена ў выкананне смяротны прысуд, ставяць яго на калені і яго збіваюць стрэлам у патыліцу. Працэдурна гэта выглядае так, ну і, як я ўжо казаў, ёсць людзі, якія прымаюць у гэтым удзел, выконваючы свае функцыянальныя абавязкі. Гэта кіраўнік расстрэльнай каманды? Кіраўнік расстрэльнай каманды, чальцы расстрэльнай каманды, якія прыводзяць у выкананне. По-рознаму, я так разумею, бывае, но я не думаю, што іх занадта шмат. Калі это адзін чалавек, я не магу сказаць дакладную лічбу. А плюс пракурор? Пракурор, доктар. Ён павінен глядзець? Ну, ён адсочвае законнасць. І доктар, які канстатуе, што надышла смерць чалавека. Алкаеў таксама казаў, што час ад часу адной кулі не хапае. Бывае такое, і тады трэба перазрадзіць і зрабіць яшчэ адзін стрэл, ці колькі там патрэбна яшчэ. Вось. Ён таксама казаў аб тым, што людзі, которых вядуць на расстрэл, як правіла, не супраціўляюцца, бо іхная псіхіка, іхная воля вельмі моцна падаўлена. Як ты, дарэчы, ставішся да Алкаева? Да, наверное, я не ведаю ніяк. Ну, вот, наверное, вот так можна адказаць. То бок я не стаўлюсь да яго ніяк, ні да героя, ні да як ахвяры, але ў большай ступені, наверное, ўсё ж такі як да ахвяры. Да ахвяры ў кантэксце таго, што ён рабіў, як ён з гэтым жывець і як яму з гэтым жыць. Гэта нейкія спецыфічныя людзі, вось ты удзельнікі расстрэльнай каманды. Як тебе падалося? Ну, мне падаецца, што так, конечно. Гэта павінны быць людзі, якія гатовы на такія рэчы. Вось, і Алкаеў адзін з іх, тым больш, калі ён быў кіраўніком гэтай, ну, скажем так, гэтай каманды. Адна сітуацыя, калі вайна, напрыклад, і ў цябе страляюць, і ты пасля гэта страляеш. Дарэчы, это Алкаеў так і казаў. А іншая сітуацыя, это калі табе трэба пайсці,
і забіць чалавека, які табе асабіста нічога не зрабіў. То есть эмацыйны фон, натуральна, што за інш. А як ты ставішся да таго, што Алкаеў пасля зрабіў? То бок гэта нейкая праца нават супраць дзяржавы, гэта яго кніга «Расстрэльная каманда» са сведчаннем пра забойства Ганчара і Захаренка. Мне падаецца, што ім не рухала, скажем так, ім не рухаў праваабарончы падыход нейкі там ці гуманістычны, а больш разуменне таго, што ўсё гэта магло, в канцы канцоў, быць павешана на яго асабіста. Я думаю, што гэта вот так. А чаму стрэл? Чаму куля? Чаму не атрута нейкая? Зноў жа, традыцыйна так было з савецкіх часоў, так і захавалася ў Беларусі. Гэта не электрычны стул, гэта не ін'екцыя і гэта не весельніца, гэта куля. Так было за савецкім часам, так засталося і ў Беларусі. Чаму ты звязаў наяўнасць смяротнага пакарання ў краіне з той жорсткасцю, якая адбывалася і адбываецца дагэтуль у краіне? Потому што сапраўды гэта элемент сістэмы гвалту. Гэта пытанне кошту чалавечага жыцця, в прынцыпе, адносінаў дзяржавы да чалавека, тым ліку. Гэта антигуманны від пакарання, які пашырае магчымасць, пашырае гэтыя рамкі, гэтыя межы, гэтыя сцяжкі, пра якія мы казалі, за якія можна заходзіць. Ёсць разуменне, што за іх можна заходзіць, чаму не? Калі ты прадстаўнік дзяржавы, ты можаш заходзіць за гэтыя межы, потому што дзяржава мае права забіваць чалавека. Можна сказаць аб тым, што мы ўвесь час гаварылі, што пра смяротнае пакаранне, што людзі пачалі здзіўляцца, а чаму так адбылося ў жніўні, чаму такая эскалацыя, чаму такі жах адбываецца, чаму так збіваюць людзей і так далей. Але ж гэта ж было і раней, в прынцыпе. Проста, можа быць, гэта не датычылася столькіх людзей, не было такіх маштабаў, і таму, натуральна, гэта не было так відавочна для шмат якіх людзей. Гэта датычылася там футбольных фанатаў, гэта датычылася анархістаў, гэта датычылася там палітыкаў, гэта датычылася, можа быць, нейкіх палітычных актывістаў, но не датычылася шырокага кола. І таксама гэта ж адносна і пытання, у тым ліку пытання смяротнага пакарання. Ёсць кейсы, якія проста не выклікаюць ніякія эмоцыі ў людзей. А ёсць кейсы, якія пераварочваюць сітуацыю. Такім кейсам можа быць выбух у менскім метро і расстрэл Кавалёва-Канавалава, сам судовы працэс, якому мала хто паверыў, хаця дзяржава і спрабавала якім-то чынам паўплываць і зрабіла суд адкрытым і гэтак далей, но людзі мала паверылі. І дарэчы, вельмі цікавая тэндэнцыя, якая назіралася, яна была ў тым, што тады яшчэ можна было пэўныя замеры рабіць, што колькасць людзей, якія выступаюць за адмену смяротнага пакарання, іх было больш, чым палавіна. І гэта зноў жа эмацыйны такі фактар, які дастаткова ўплывае. То бок не паверылі судовай сістэме, і гэта такім чынам, што паўплывала на так, што смяротнае пакаранне не патрэбна гэтай дзяржаве. Слухай, мне падаецца, што ў той жа час даволі нядаўна ты прыводзіў лічбы нейкія і казаў, што 63 нібыта працэнта беларусаў падтрымліваюць смяротнае пакаранне. Адкуль гэтыя лічбы? Гэтыя лічбы ўжо дастаткова даўнія, таму што даследаванні, якія праводзілись, якія маглі правадзіцца ў Беларусі, так, скажем так, дастаткова прафесійныя і сур'ёзныя, яны былі ўжо дастаткова даўно. Ёсць такая лічба, там, як трошку больш за 60%. І, напрыклад, гаворыць, спецыяліст кажа, што, напрыклад, скажем так, каля гэтай лічбы і ўвесь час танцуюць, але калі паглядзець у гэту лічбу больш шырэй, то можна пабачыць, альбо глыбей, паглядзець на структуру гэтай лічбы, то з гэтай лічбы толькі каля 30% кажуць пра тое, што яны безапеляцыйна за смяротнае пакаранне. Все астатнія кажуць пра тое, што там пры пэўных умовах. Калі віна даказана на 100%, калі чалавека немагчыма выправіць, калі гэта і вельмі шмат калі гэтых умоў вельмі шмат таксама існуе. Вельмі часта шмат у якіх краінах наяўнасць смяротнага пакарання можа падтрымлівацца большасцю людзей. Але гэта не замінае краінам прытрымлівацца пэўных каштоўнасцяў, якія дазваляюць адмяняць смяротнае пакаранне не праз рэферэндум, дарэчы, а праз палітычную волю.
То бок прымаць рашэнне праз палітычную волю. Зараз шмат размоў пра рэферэндум 22-го году і таксама ў кантэксце смяротнага пакарання. Нібыта яны там будуць яго... Зараз уже кажуць, што не будуць. Уже не будуць. Да. У гэтым годзе смяротнае пакаранне, пытанне адмены смяротнага пакарання ўзнікала некалькі разоў, такое сінусоіда ішло. Гэта было ў выглядзе абмеркавання зменаў у крымінальны кодэкс, што скасуюць такі від пакарання, як смяротнае ўвогуле. Мне падаецца, што гэта нейкія палітычныя гульні з тым жа еўразвязам. Ну, у пэўнай ступені, магчыма, гэта выглядае такім чынам, што спрабавалі намацаць нейкую пляцоўку для перамоваў. Магчыма, пытанне смяротнага пакарання дастаткова моцна палітызавана ў гэтым кантэксце, бо еўрапейскі звяз заўсёды в аджэндзе такой правоў чалавека, в павесткі правоў чалавека гэта заўсёды гучыць пытанне смяротнага пакарання. Вось. Але, відаць, гэта не прайшло, не адбылось. Потым пашлі размовы, што магчыма на рэферэндуме. Зараз ввогуле, што размовы ідуць пра тое, што на гэтым рэферэндуме, які плануецца, не будуць, а магчыма правядуць на асобным калі-небудзь рэферэндуме па пытанню смяротнага пакарання. То бок ніколі. Я спадзяюсь, што ніколі. Потому что моя позиция асабіста, моих коллег асабіста позиция заключается ў тым, што такія пытанні не павінны вырашацца на рэферэндуме. Я паспрабую зараз растлумачыць, чаму. Па-першае, гэта эмацыйнае пытанне, меркаванне па якому вельмі сур'ёзна ўплывае, на якое вельмі сур'ёзна ўплывае кантэкст. Калі паказаць адну гісторыю, я часта прывожу прыклад маці аднаго з прыхворым да смяротнага пакарання пасля яго расстрэлу. Яна ездзіла на паўночныя могілкі ў Менскі, шукала свежазакапаную магілу, спадзявалася там знайсці, хадзіла там да супрацоўнікаў могілак, спрабавала знайсці, дзе можа быць пахаваны яе сын, таму што для яе гэта было важна. Для яе трэба, не было ў яе магчымасці пахаваць па традыцыям сям'і, як гэта магло б быць, але з іншага боку было месца, куды можна было паплаківаць, прыходзіць, і для гэта было важна. І гэта можа ўплываць, калі паглядзець, калі кейс распавесці аб тым, што нейкі чалавек здзейсніў страшэннае злачынства, забіў маленькае дзіцёнка і гэтак далей, натуральна, што стаўленне да гэта пытання будзе іншае. Натуральна. Слухай, ты ж працуеш з не самымі добрымі людзьмі. Конечно. Ты разумееш гэта? Конечно, адназначна. Што гэта злачынцы? Адназначна. Мы працуем не з белымі пухнатымі. Мы працуем з людзьмі, якія здзейснілі, як правіла, вельмі сур'ёзнае злачынства. І ў гэтым няма нічога супрацьлеглага нейкага ў тым, што мы робім. Таму што мы не абараняем жа злачынцаў. Мы абараняем чалавека. Мы проста абараняем чалавека. Незалежна ад таго, што гэты чалавек здзейсніў, як бы там не было, у нас ёсць вельмі шмат рознага кшталту іншых альтэрнатыў. У нас на сённяшні дзень ёсць пажыццёвае зняволенне. У нас на сённяшні дзень ёсць вельмі доўгія гады ў турме, дзе чалавек можа правесці. І мы кажам аб тым, што чалавек павінен несці адказнасць, звязаную з тым, што ён здзейсніў і што будзе разгледжана ў судзе. Мы ж не кажам аб тым, што давайце мы яго выпусцім, ён хай ходзе і гуляе там па вуліцы. Мы кажам аб тым, што ён мусіць панесці пакаранне, але пакаранне абсалютна не звязанае са смерцю. Таму што гэта бясконцы канвеер смерці. З аднаго і з другого боку ён адбываецца. Тым больш, што наяўнасць смяротнага пакарання, стрэлу па тыліцу ў цэнтры Менска, гэта не вырашае, в прынцыпе, праблему. Потому что з'являюцца новыя людзі, якія здзейсняюць такія злачынствы. Ніхто не спрабуе разабрацца, ў чым была прычына. То бок у іншым месцы з'явіўся такі жа чалавек, потым яго зноў страляюць. Дзяржава не працуе ніяк з ахвярамі гэтых злачынцаў. Толькі ў пэўнай ступені яны бяруць і такую сатысфакцыю выдаюць у выглядзе забойства. Ока за ока. Такое, да? Прынцып Талеона такі. Ён забіў, мы забілі, вы павінны, сваякі таго, на каго ён забіў, павінны быць давольны. А мы рукі ўмылі, умоўна кажучы.
пэўнай ступені крывёю. Да? Ну, сапраўды гэта так. То бок мы рукі ўмылі, вот мы выпрасілі, чтобы была справядлівасць адноўлена, вот яна адноўлена. І вот гэты прынцып Аталіона, ён жа ж не вядзе ні да чаго добрага. Такое выказванне Гандзі, калі ён казаў аб тым, што прынцып вока за вока робіць гэты свет сляпым, і гэта сапраўды так, потому што гэта можа працягвацца ўвесь час бесканечна. І будзе працягвацца бесканечна. Именно таму праз палітычную волю, не праз рэферэндум. Пра тое, што я казаў, мы выступаем супраць рэферэндума. Ні адна еўрапейская краіна, па вялікаму рахунку, не вырашала гэта пытанне праз рэферэндум. Вырашалася праз палітычную волю. І што самае цікавае, вельмі цікава тое, што колькасць людзей, якія падтрымліваюць ідэю смяротнага, наяўнасці смяротнага пакарання, вельмі рэзка пачынае змяншацца, калі колькасць людзей, калі прыняцце вот гэта рашэнне аб адмене смяротнага пакарання прымаецца на ўзроўні дзяржавы. То бок меркаванне гэтых людзей, ну, ідзець якраз-такі за гэтым рашэннем. Вельмі цікава, і мне падаецца, што гэта ў кантэксце Беларусі таксама вельмі моцна ўплывала б. Вельмі моцна ўплывала, потому што я больш чым упэўнены, што ў нас бы не пачаліся масавыя выступленні людзей за аднаўленне смяротнага пакарання, калі б сёння ў нас адмянялі смяротнае пакаранне. Гэта б не было. І вельмі яскравы прыклад гэтаму кейс браціў Косцевых, якіх зараз памілавалі. Гэта насамрэч вельмі паказальны і вельмі жахлівы кейс адначасова. І ён для мяне быў жахлівы тым, што гэта вельмі маладыя людзі, якіх прыхварылі да смяротнага пакарання за забойства сваёй суседкі. Я прысутнічаў, якраз ездзіў у Чэрікаў, гэта горад на Магілёўшчыне, і прысутнічаў падчас вынясення гэтай смяротнага прысуда. Я проста быў шакаваны. Ужо дастаткова даўно займаюсь праваабарончай дзейнасцю, у тым ліку ў галіне смяротнага пакарання. Калі суддзя, здаецца, Мельнікова прозвішча, зачытваў гэта рашэнне, тое, што ён зачытваў гэты вырак, было прервана авацыямі, апладысментамі людзей. Проста. Але пасля таго, як гэтых браціў Косцевых памілавалі, я вот, напрыклад, не чуў. Можа быць, вы чулі, што былі нейкія выпадкі аб тым, што людзі выходзілі на масавае мерапрыемства з патрабаваннем вярнуць ім назад смяротнае пакаранне. Ну вот же свет клінам не сышоўся, нічога не абрынулася. Быў праяўлены в адносінах гэтых людзей акт гуманізма. Ім замянілі на пажыццёвае зняволенне. Яны зараз ужо не знаходзяцца на Валадарскага у калідоры смерці, так званым. І мне падаецца, што гэта таксама вельмі сур'ёзны паказчык таго, што вот, калі ласка, вот вельмі сур'ёзны прыклад. Не трэба забіваць людзей, не трэба іх расстрэльваць. Хай яны нясуць пакаранне іншым спосабам, больш гуманным. А чаму Лукашенко за смяротнае пакаранне? Наверное, гэта пытанне лепей задаць яму, першую чаргу. Магу толькі здагадвацца, наверное. Ну, па-першае, мне падаецца, што гэта вот в кантэксце вот гэтага савецізма, так было з савецкім часам. А па-другое, мне падаецца, што ён думае пра тое, што гэта з'яўляецца сапраўды, ён думае, што гэта з'яўляецца стрымліваючым фактарам, што людзі баяцца, таму не будуць там здзяйсняць нейкія іншыя там злачынствы там і гэтак далей. Але ж гэта ж ну так не працуе. Людзі здзяйсняюць злачынства і потом зноў іх прыгаворы да смяротнага пакарання і гэтак далей. Я заўсёды зноў жа узгадваю і кажу аб тым, што не сама мера пакарання, не наколькі яна такая сур'ёзная, гэта мера пакарання, такая неадваротнасць пакарання, вот гэта з'яўляецца такім фактарам, які вельмі моцна прафілактычным з'яўляецца, вельмі моцна ўплывае на нашы паводзіны. Чалавек, які здзяйсняе злачынства, ён жа не думае так, вот за гэта мне 3 дадуць, за гэта 5 накінута, там, вот за гэта, а гэта я не буду рабіць. Гэта ж все адбываецца вельмі часта, я так разумею, на нейкім такім эмацыйным нейкім фоне там, і гэтак далей. І, наверное, яны ў першую чаргу думаюць гэтыя людзі, каб не патрапіцца, а не пра тое, што ім за гэта будзе. Таму гэта не з'яўляецца такім стрымліваючым фактарам. І зноў жа вот гэта вот ідэя і вот гэты кантэкст таго, што все сакрэтна, як за савецкім часам, і пры гэтым гэта прафілактычная мера. Ну, то бок цела не выдаюць, гэта, ну, з такім падыходам так трэба на дзесьці на цэнтральных плошчах, там, ці на стадіонах, як ёсць краіны, дзе прыводзяць у выкананне смяротнай прысуды, на стадіонах і збіраюць там шмат гледачоў там, і гэтак далей. Шмат хто з беларусаў лічыць, што Лукашенко заслухоўвае смяротнага пакарання. Як ты да гэтага ставішся? Я стаўлюсь да гэтага крайне негатыўна, потому что я выступаю, я и мои коллеги, мы все, мы выступаем однозначно
абсалютна супрацьсмяротнае пакаранне пры любых умовах і в адносінах любых людзей. Да, я чуў такое, калі казалі, нават цікавая сітуацыя, больш за тое. Мы праводзім тыдзень супрацьсмяротнага пакарання. Толькі ў гэтым годзе так не было, але да гэтага шмат гадоў мы праводзілі «Рок за жыццё», гэта музычны фэст. Мы запрашалі туды лідараў, ну, скажам так, думкі дастаткова вядомых грамадзян нашай краіны, каб яны выказаліся на тэму смяротнага пакарання. А у нас, натуральна, што у нас прынцыпіяльная пазіцыя, што ў гэтым фэсце удзельнічаюць, напрыклад, гурты, чальцы якіх, лідары, у тым ліку якіх раздзяляюць ідэю адмены смяротнага пакарання. Гэта не можа быць так, што ён тут вот на канцэрце там ці на фестывалі выступае, а выходзя за дзверы, ён там па яго іншае меркаванне. Ну, гэта неправільны падыход, натуральна. Ну і натуральна, што мы запрашалі лідараў думкі таксама ў кантэксце, каб яны і выказаліся, гэта як людзі, якія раздзяляюць гэтыя каштоўнасці. І мы сутыкнуліся з тым, што было некалькі чалавек, прынамсі два, якія сказалі, што я, в прынцыпе, так, за адмену смяротнага пакарання, але толькі потом трэба разабрацца вот з тымі жахамі, якія адбывались. І, скажем так, у нашай новай Беларусі трэба разабрацца з тымі жахамі, якія адбывались, а потым... У старой Беларусі трэба ажыццявіць смяротныя прысуды ўсім тым, хто... Я ім проста, ну, я магу сказаць, што я б, наверное, не хацеў бы такой новай Беларусі, дзе было бы смяротнае пакаранне, напрыклад, дзе парушались бы правы чалавека. Там, да? Не можа быць так, што чалавек себя будзе называць праўабаронцам, пры гэтым ён за смяротнае пакаранне. Ці ён тут толькі праўабаронца вот па гэтаму накірунку, а всех остальных вот людзі з інваліднасцю, ці псіхічна хворыя, ці там людзі, якія носяць ЛГБТК+ супольнасці, нейкія іншыя ўразлівыя групы, вот яны там, хай яны пабудуць там дзе-то збоку. Ну, то бок гэта так не мусіць быць. Таксама і датычна гэта пытанне смяротнага пакарання. Што тады зменіцца? Зменіцца выканаўцы, зменіцца людзі, якія будуць выносіць смяротныя прысуды ці выконваць смяротныя прысуды? Ну, конечно, нет. 14 ліпеня жудасны дзень? Я думаю, што так, але, в прынцыпе, немагчыма на 100% быць гатовым да такога дня, але гэта не магу сказаць, што вот прям жудасны. Тым больш, што гэта ўжо дзень з пэўным досведам, які быў папярэдні. Слухай, я так разумею, што дзеля такой масавай атакі трэба падрыхтавацца. То бок яны, безумоўна, там рыхтаваліся, нешта рабілі. А былі нейкія папярэджанні, пагрозы? Ну, па-першае, ператрусы ў мяне былі яшчэ ў лютым, напрыклад. Ператрус быў у мяне дома ў лютым, я таксама там ламалі дзверы, і ён вельмі доўга доўжыўся, і это все, конечно. А можаш распавесці пра гэта? Як гэта ўсё было? Гэта было непрыемна, назовем гэта так, калі ты прачынаешся ад груката ў дзверы моцнага. Вось, і гэта вельмі моцна, натуральна, конечно, на цябе ўплывае. Ты разумееш, што ў цябе ёсць нейкі трошку часу на тое, каб зрабіць нейкія рэчы, каб падрыхтавацца. І ўсё. І потым, калі ўжо пачалі выкавырваць гэтыя дзверы, то я іх адкрыў, а потым ужо атрымалось так, што мяне паклалі там на зямлю, апранулі кайданкі, і мяне атрымалі, дарэчы, у кайданках увесь гэты час, там, не памятаю, колькі там, уже гадзіны 4 гэты ператрус быў. А побач дзеці? Так, гэта таксама моцна ўплывае, конечно, потому што сям'я побач у іншым пакоі, потым, ну, гэта, конечно, ўплывае. Гэта вельмі непрыемны дзень, тым больш, калі гэта працягваецца дастаткова доўга. Калі мы кажам пра 14 ліпеня, пасля ператрусу мы дома паехалі на офіс тэрыторыі правоў ва Ўручча. Гэта на Ложынскую, так. І там дастаткова доўга адбываўся ператрус. Ну, а после павезлі в ДФР, а пасля гэтага павезлі ўжо в следчы камітэт, ну і потом ўжо ў ІЧУ на Крэсціна. Ну, то бок, і тут это все адбывалася в таком... з аднаго боку дастаткова хутка, але ты весь час знаходзішся, ну, хутка ў кантэксце час ляціць дастаткова хутка, але ты знаходзішся ў такім дастаткова сур'ёзным напружанні весь час, і натуральна, што гэта забірае вельмі шмат рэсурса і моцаў.
апынуўся на ічу. Да. 72 гадзіны ёсць такой у цябе досвед. Ёсць. Распавядзі, калі ласка, пра яго. Ну, гэта працяг гісторыі пасля ператрусаў, якія адбыліся 14 ліпеня. Ну да, пабыў там, прайшоў праз гэты стакан, но гэта не было занадта доўга, я ведаю, што людзі былі дольш па часе. Ну, а потым закінулі мяне в камеру, у якой ўжо былі іншыя людзі. Камера была на самым высокім паверсе, 4-й, здаецца, і гэта была камера, дзе было вельмі горача, бо, я так разумею, дах ён плоскі і весь час награваецца. Там вымушаны былі быць. Знімаць нават вопратку, ну, у сэнсе хадзіць у бялізні толькі, бо было вельмі горача. Ну, умовы ўтрымання, яны такія дастаткова, пра якія шмат хто ўжо распавядаў. Гэта адсутнасць бялізны, гэта весь час гарыць свет. Вось, гэта антисанітарыя дастаткова сур'ёзная, там прымацаваныя лаўкі, пад якімі шмат смецця розна, такія клубы пылу там. Ну, это адсутнасць кіслароду, воздуху і гэтак далей. Вось. Там цікава было назіраць мне, у тым ліку, вот, пра дэфармацыю прафесійную, як праваабаронцы, ты там амаль што нічого не маеш, перадачы табе не заходзіць. Але, дарэчы, там засталася зубная паста была, щётак не было, а паста была, яна засталася пасля Александра Івуліна, ён перада мной быў у гэтай камеры. Потым, калі яго пераводзілі, то ён пакінуў пасту. Вось, чытаць не было чаго. І, дарэчы, калі я не памыляюсь, паста была сплат, і ў ёй там нейкі такі быў вкладыш з нейкі странным тэкстам, там нешта там пра разважанні, нейкія філазофскія, але 150 раз перачыталі, а больш не было чаго чытаць. І цікава было... У пасце? Ну, не ў самой пасце, а вот там, відаць, з пастай, там, можа быць, в коробке быў, там, ну, нейкі такі вкладыш там. Вось. Інструкцыя не будзе? Ну, там нет, там нейкія разважанні, там падпісана, што адзін з кіраўнікоў гэтай арганізацыі, там, ну, нейкая такая штука, я вот наколькі зараз узгадываю. Як метадычную літаратуру. Ну, просто вот сапраўды не было... Дзякуючы Сашы пачытаць. Ну, насамрэч, вельмі шмат там было людзей інтэлектуальных, якім не хапала вот якраз такі вот гэтага, вот, каб пачытаць. У мяне, в прынцыпе, такі падыход актыўнага назірання за жыццём. Вось. Мне цікава было яшчэ, ну, наколькі іх там магчыма ў тых умовах назіраць, тому што я не ведаю, які у меня будзе далей лёс. Вот, меня затрымалі на 3 гадзіны, на 3 сутак, на 72 гадзіны, працягнуць далей, будуць арыштоўваць. Ну, я абсалютна гэтага не ведаў. Вось. Але я так заўважу там нейкі такіх поінтаў, улічваючы, што ты, напрыклад, не маеш там асабліва ніякай... У цябе амаль што нічого няма, але калі ты маеш пластикавую бутылку, то ты уже маеш дастаткова шмат, потому что ты, па-першае, можаш піць, а не просто з рук піць, да? Ты там можаш зліць ваду под галаву пакласці, эту пластиковую бутылку, і такі, за што тапілі нашы экалагічныя сябры, НДА у тым ліку, да? Выкарыстанне неаднаразовае в тым ліку пластыка, да? Там, ну, з такім, насамрэч, нейкая самаіронія, нейкі трошкі такі жарт, яны трошку дапамагалі псіхалагічныя нейкай пэўнай разгрузкі. Ну і людзі, якія там былі, вельмі цікавыя людзі. Так атрымалася, я сидзеў гэты час з Ягорам Марціновічем, гэта галоўны рэдактар газеты «Наша Нева». Там былі іншыя. Ну, то бок камера была, в прынцыпе, умоўна кажучы, палітычных. Там менялись там трошку людзі. Вось, але... Агульны ўзровень IQ паказаць? Ну, і в прынцыпе дастаткова. Там мы спрабавалі там наладзіць. Там быў адзін чалавек, які трошку ўжо раней ён, я так зразумеў, ну, мне так падалося, што раней ўжо бывалы, і ён спрабаваў навучыць нас там, ну, в нарты там хто-то умеў, там на лаўкі і на стале вырезаны такія, ну, пад нарты. Але адзінае, вот, напрыклад, кубікі дадаткова хацелі там зрабіць з хлеба, ён там пытаўся зрабіць, але не атрымлівалася, бо была жара і было вельмі вільготна. Нават кубікі з хлеба не маглі высохнуць. То бок хлеб, ён плесне на наступны дзень. То бок там, не ведаю, умовы такія, што ты нейкі туберкулёз там ці нейкія такія, там, конечно, можа распаўсюджвацца вельмі. Ну, і нам весь час закрывалі яшчэ кармушку гэту, адсутнічаю по вялікаму рахунку, такое поступление свежего паветра.
радіо ўключалі. І, дарэчы, цікавы такі момант, чамусьці, ну, па-першае, там час ад часу ставілі ціму беларускіх, і у ічуву і сідзельцы казалі, што гэта звязана з тым, што ён заехаў таксама на ічуву па нейкай крымінальнай справе. З наркотыкамі нешта было, да? Ну вот, і што это адмыслова ставят, каб ён таксама слухаў. Это такая размова Байка, была. да? Я не ведаю, наколькі гэта. Вось. А потым яшчэ паставілі запіс радыо, якое называлася, запомніў, Сімферополь FM. Я не ведаю, хто гэта зрабіў і навошта, але яго пракручвалі ўвесь час. Там, дастаткова часта. Там запіс трансляцыі гэта радыо, там за 20 нейкае число чэрвеня, а мы сидзелі ў ліпені, умоўна, то бок уже. І там вот пра нейкае навадненне у Крыме, там яшчэ нешта і гэтак далей. Ну і мы, натуральна, што гэта все, это вельмі моцна ўплывае, это гучна, і нейкая там попса там іграе і гэтак далей. Ну и вот это вот, я просто про эту иронию, самоиронию, вот там некую такую, и мы такие уже, выучили там, что транслируется, и такие там сидим там, и вот, а можно, в радио говорим, а можно замовить песню, коли не помыляюсь, по-моему, называлась «Истеричка», есть такая песня, я не знаю. Вот, по-моему, мне так подалось, может, как-то по-другому она называлась, что-то такое подобное слово. И там раз 1,5 хвилины по просьбе радыёслухачоў песня працуе. А там весь час некую ще і піцу разыгрывали, улічваючы, што у нас ежа трошку дрэнна было, не передача, а ежа такая не вельмі. У нас там один хлопец сидел, такие уздохнутки. Каб бы яшчэ і піцу з доставкой, она там з доставкой была, выиграли так само, и это як-то... Сімферополя. Прынамсі, раз працуе там з гэтай песняй, чаму, можа бы, спрацавал. Это, сапраўды, гэта тое, як арганізм спрабуе ў пэўнай ступені неяк падстроіцца і можам выбудоўваць нейкія такія псіхалагічныя бар'еры для таго, каб у тых умовах не занадта там схадзіць, з'язджаць з глузду. Я, дарэчы, пахудзеў там вельмі моцна. Вось, по-моему, за гэты час 4 кілаграма. Это, да. Вось, я думаю, што гэта было і все разам, і нервы, і жара просто там сапраўды як у нейкай сауне, такой, нават у сауне там суха, там як у лазні. Вось, і таму, конечно, это таксама ўплывала. Ежа яна такая там, што зусім не вельмі. Вось. Потым да нас яшчэ патрапіў Ігор Ільяш. А перад гэтым цікавая таксама была сітуацыя. Замест Ігора Ільяша нам у камеру закінулі чалавека, якого звалі Ілья, у яго прозвішча нейкае такое было расійскае, он сам з Расіі, новікаў нейкі, ён ввогуле, я так зразумеў, можа па 328, там, чым ён быў. Вось, ён прыйшоў, паглядзеў, што такие там умовы, там нема ни матрасов, ни белизны. А что тут такое? Ему растлумачили, что это камера политичная. Там. И он давай хрукать двери и казать, выпускай начальник, я тут не это. Что-то. И они зверились по спискам, и оказалось, что там повинен был Игорь Ильяш быть. А это Илья там, як-то там. И они провели, уже. Игорю сказали, Игорь, пробач, мы тут не виноваты, але вот ты с нами тут. А як ты лічыш, чаму цябе вызвалі пасля 72 гадзін ўсё ж такі? Вызвалі не толькі мяне, вызвалілі з 7 затрыманых, по-моему, 4 чалавека. Мне складана адказаць, я не маю такого інсайда, чаму. Вось, мяне вызвалі пад падпіску аб не пакіданні месца і з'яўленні па патрабаванню в органаў. Вось. І яшчэ раз сказаўшы, я не збіраўся з'язджаць. Нават калі вызвалілі, нават пасля тых умоў, у якіх я там быў і так далей. Па-першае, гэта все в такім ты знаходзішся стане. Ты, можа быць, да канца рацыянальна не можаш зразумець. Але мяне, наверное, падштурхнулі дальнейшая сітуацыя і падзеі, які пачалі адбывацца. Мне еще там не было там тэлефона, ён быў изъят, там чарговы раз тэлефон, сімка там і гэтак далей. Вось, а мяне уже пачалі дёргаць там Мін'юст па тэрыторыі правоў, там вот ліквідацыя НДА, там адбывалася іншыя органы. З партызанскага РУСМе пачалі дёргаць, гаварыць аб тым, што у іх матэрыял аб адміністрацыйным правапарушэнні, што я не падпарадкаваўся законным патрабаванням супрацоўнікаў, там
потому что я ў следчым камітэце не даў там абразцы почерка, потому что я адмовіўся там. Ну, я думаю, что это яны сабралі матэрыялы, накіравалі якраз такі ў тэрытарыяльны орган. Я думаю, может, потому что я на іх скаргу там напісаў за іх не адразу там на месцы іх і так далей. Вось. Гэта, конечно, пакрыху ўсё больш і больш падштурхнула для таго, што я вымушаны быў з'ехаць. Я не раблю себе героя в пэўнай ступені. Может быть, іншым бы чалавек з'ехаў бы раней, але мне падавалася, што трэба заставацца і быць там і рабіць тое, што ты робіш, як мага, ну, больш па часе. Ну, а потым вот такое здравое рассуждение мне падаецца падштурхнула для таго, што вымушаны быў з'ехаць. Хлопцы і дзяўчаты, я нагадваю, што вось тут будзе спасылка на мой інстаграм, і калі вы падпішыцеся на яго, мне будзе вельмі прыемна, таму што з яго дапамогаю мы распаўсюджваем контент Маліны таксама. Мы калісьці размаўлялі з табой пра беларускую мову і вось пра мяккае гэта вымаўленне. Гэта што, гэта рэгіён, з якога ты? Так, сапраўды, гэта рэгіён, это моя бабуля, якая... На жаль, зараз той вёскі ўжо няма, бо яна патрапіла ў зону адсялення пасля чарнобыльскай катастрофы. Вось. Але вот гэта вымаўленне, яно, дарэчы, і зараз застаецца ў тым рэгіёне, гэта ўсход Беларусі, Магілёўшчына. Вось. І там вот эта ре, мягкая, вярёўка, бярець, дзярець і гэтак далей. Яно сапраўды, яно таксама ёсць у мяне. Вось. І я, в прынцыпе, ніколі не імкнуўся, каб у мяне была выкшталцоўная там беларуская мова, адмыслова там не займаўся тым, чтоб я там усе словы гаварыў там класычна, правільна там і гэтак далей. Я не ведаю чаму. Можа быць, у мяне не было такой патрэбы, потому что я не працую на тэлебачанні, там не з'яўляюсь там журналістам. А таксама мне падаецца гэта таму, што я лічу, што ў гэтым таксама багацце мовы, калі яна такая розная. Беларусь сапраўды не маленькая краіна. Ёсць розныя, ну, умоўна кажучы, дыялекты пэўныя. І гэта такі дыялект, напэўна, такі таксама ёсць. І мне ён вельмі падабаецца. Слухай, ну лічыцца, што там Магілёўшчына і Віцебшчына, яны такія рускамоўныя і амаль што рускія зусім. Я не ведаю, мне дастаткова складана сказаць. Мне падаецца, што гэта вельмі індывідуальна і залежыць ад людзей. Я шмат часу праводзіў таксама ў вёскі. І вёска заўсёды, незалежна ад таго, дзе гэта, яна была, в прынцыпе, такой дастаткова моцна беларускамоўнай. Так, натуральна, што і за савецкім часам, і троху пасля горад, ён больш выглядаў і быў такім, імкнуўся да рускамоўнасці. Потым, наадварот, тэндэнцыі нейкія змяніліся, і можна было пабачыць тое, што ў горадзе якраз такі людзі, якія размаўлялі па-беларуску, яны заўсёды... Ну, хто-то нават казаў, што гэта людзі, якія адчуваюць сябе элітай, альбо, ну, скажем так, выкладчыкі, людзі, у якіх ужо ёсць разуменне, што мова гэта не проста і сродак для камунікацыі, гэта яшчэ і ў пэўнай ступені тое, што мяняе нашы падыходы, нашы думкі. Дарэчы, з табой размаўлялі, і ты казаў, што чым больш размаўляеш па-беларуску, тым больш па-іншаму пачынаеш успрымаць гэты сусвет і больш цікавіцца нейкімі іншымі рэчамі, якімі цікавіўся, можа быць, да гэтага. Я думаю, што гэта якраз такі палягае ў тым ліку ў гэтым. Якія ў цябе думкі зараз наконт таго, як дзяржава тэрарызуе беларускую мову? Я бы гэта не казаў, што толькі пра зараз. Гэта было, ну, в прынцыпе, заўсёды ў кантэксце адносінаў да беларускай мовы на ўзроўні дзяржавы. Ну, прабачце, калі ў нас няма ні аднаго універсітэта і ні адной вышэйшай установы, у якой выкладанне адбываецца на беларускай мове, мне падаецца, што гэта проста жах. Вот гэтым, наверное, таксама падкрэсліваецца стаўленне дзяржавы да беларускай мовы. Пераведзены все зносіны на рускую мову, дакументаванне і гэтак далей. Но, а тым больш, калі мы кажам пра тое, як прадстаўнікі дзяржавы, чыноўнікі, як яны, бывае, што і абразліва адгукаюцца пра беларускую мову. Гэта, конечно, таксама. Гэта вельмі дрэнна, гэта вельмі неправільна, і так быць не павінна.
Ну, то бок гэта вось ужыванне словаў там змагары. У тым ліку, то бок тут нават пытанне не толькі ў палітычным кантэксце, хаця ў палітычным кантэксце вельмі часта, бо так атрымліваецца, што дзяржава ўспрымае людзей, якія размаўляюць па-беларуску антыдзяржаўнымі чамусьці. Хаця дзяржава называецца Рэспубліка Беларусь, у нас ёсць дзяржаўная мова беларуская і гэтак далей. І гэта, конечно, таксама адкладае пэўнай ступені адбітак. Вот недавно я даведаўся, прачытаў у інтэрнэце, што школу на Градзеншчыне одну перевялі на рускую мову, весь час она была на беларускай мове. Ну вот гэта паступова все мяняецца і сыходзіць. Але з іншага боку вельмі шмат людзей, якія адмыслова вучаць беларускую мову. І прычым гэта не абавязкова, што мусіць быць людзі такога ўзросту маладзёны, напрыклад. Я сам прымаў удзел некалькі разоў у розных кшталту курсах, у тым ліку як чалавек, як выступоўца, як эксперт па пэўнаму пытанню, але калі мы размаўлялі па-беларуску. І тыя ж курсы мова на нова, напрыклад. І там можна было пабачыць вельмі шмат людзей, якія зацікаўлены былі вывучаць, яны сядзелі з шыткамі, з нататнікамі, нейкімі сасадкамі, і это былі людзі розных узростаў. І гэта было дастаткова цікава назіраць. У цябе ёсць нейкае разуменне, як прывабіць пэўную колькасць насельніцтва да беларускай мовы? Мне падаецца, што адным з першых крокаў гэта было б тое, калі б дзяржава павярнулася, па-першае, да мовы. Гэта магчымасць вывучаць мову ў школах, гэта магчымасць навучацца па-беларуску ў універсітэтах. Гэта ўжо было бы першым, скажам так, крокам і такім дастаткова важным крокам, які... Ну і натуральна, што чым больш з'яўлялася нейкая беларускамоўнага контенту, гэта таксама ў пэўнай ступені ўплывала бы і на меркаванне людзей, і на разуменне не толькі мовы, але і тое, што мова гэта беларуская мова, гэта класны сродак камунікацыі. Вот як зараз робіце вы контент на беларускай мове. У чым сэнс жыцця? У пазнанні свайго ўнутранага сусвету, у пазнанні сябе ў сусвету вялікім, сябе вот гэтай песчынкі ў гэтым сусветным сваім месцы, можа быць. А таксама ў тым, каб, мабыць, каб не здрадзіць ні сабе, ні людзям, якіх ты любіш, паважаеш і якія вераць у цябе. Вялікія грошы, гэта важна? Я думаю, што гэта ресурс. Такі жа ресурс, як час. Напрыклад, такі жа ресурс, як у пэўнай ступені дзесьці як інтэлект. Конечно, сродкі гэта ресурс. І калі ёсць, чым больш у цябе ресурса ў пэўнай ступені, тут не кажу пра супер там агромны, але чым больш у цябе ресурса, натуральна, у цябе больш магчымасцяў нейкіх. Пра што вы марыце? Вярнуцца. Вярнуцца і што вярнуцца ў тую Беларусь, дзе будуць магчымасці рэалізаваць сябе шмат нашым грамадзянам, дзе не будуць так парушацца правы і свабоды чалавека. І мару яшчэ, што гэта будзе дастаткова хутка. Ці атрымліваеш ты асалоду ад жыцця ў гэтыя часы? Мне падаецца, што не напоўніцу. На жаль, што не. Абсалютная ідылія для цябе гэта што? Мне складана адказаць на гэта пытанне. Мне нават няма такога адказу, потому што тут вельмі шмат прыплецена можа быць і асабістага, і прафесійнага, потому што гэта будзе многакампанентная некая такая штука. Я не магу сказаць, што для мяне вот суперідылія гэта неяк звязана з нейкім фізічным станам, там, дзе я знаходжусь там на моры ці на акеане, потому што яшчэ вельмі важна, каб быў і ўнутраны стан таксама звязаны з гэтым наўпрост. Таму мне дастаткова складана адказаць, што на сённяшні дзень ёсць для мяне ідылій. Якую ты бачыш сваю старасць? Я бачу сябе ў старасці, наверное, так правильно будзе адказаць, чалавекам, які в здравым уме, наверное, в гэтым сэнсе, патрэбным і запатрабаваным для грамадства і побач са сваімі сваякамі, сваёй сям'ёй. Можа быць карысным для грамадства ў шырокім сэнсе гэтага слова, але і быць блізкім і важным для сваіх блізкіх, напрыклад, для ўнукаў, а можа быць і праўнукаў. 3 рэчы, якія патрэбныя ідэальнай Беларусі?
Я назову рэчы, якія патрэбны для Беларусі, якая будзе імкнуцца да ідэалу. Я бы нават сказаў бы так. Гэта верхавенства права в кантэксце маёй прафесійнай дзейнасці. Гэта не мог ніяк абмінуць. Гэта нацыянальна-патрыятычныя каштоўнасці в хорошым добрым сэнсе гэтага слова, магчымасць рэалізоўваць сябе і сябе як грамадзяніна Беларусі менавіта. Вось, і рэалізоўваць сябе як беларуса для тых, хто хоча. Вось, каб гэта было прям імплементировано па ступені ў саму сістэму. Ну і тое, я бачу ідэальнай Беларусі, гэта Беларусь, якая з'яўляецца еўрапейскай часткай не толькі геаграфічна, але і каштоўнасна. Тым ліку ў кантэксце правоў чалавека, пытання смяротнага пакарання, падыходаў да людзей, успрыняцця каштоўнасці чалавечага жыцця і гэтак далей. Што ў новай Беларусі будзе рабіць Андрэй Палуда? Я боюсь, што я буду і надалей займацца тэмай праблемамі правоў чалавека. Тэмы смяротнага пакарання, спадзяюся, ўжо не будзе, бо пытанне ў тым, што праваабаронцы вот так наканавана, што мы весь час у пэўнай ступені знаходзімся, ну калі так можна сказаць, у апазіцыі, да, ў дзяржаве увесь час спрабуем размаўляць з дзяржавай і казаць, вот як я і казаў, што вот давайте мы тут звернем увагу, вот тут трэба нешта памяняць і на гэта. Вось, таму я думаю, што нам шмат што яшчэ трэба будзе рабіць. Шмат што нас чакае наперадзе. Трэба закатваць рукавы. Жыццё маліна? Жыццё маліна, але час ад часу гэта выглядае як малінавы джэм. Наверно, вось так. Добра, дзякуй. Дзякуй вялікі. Спадарства, шчыра дзякуй, што паглядзелі гэтае інтэрв'ю. Беражыце сябе, пахне чабор.